Ніколі зноў. Дзень перамогі азначаюць сёння ў Еўропе. 8 траўня 45-го года быў падпісаны акт аб капітуляцыі нямецкіх узброеных сілаў. За 6 гадоў Другой сусветнай вайны загінулі каля 70 мільёнаў чалавек. З іх больш за палову грамадзяне тагачаснага Савецкага Саюзу. Але праз 7 дзясятках гадоў у Беларусі на афіцыйным узроўні ўсю праўду пра вайну не кажуць. Марына Вашкевіч працягне. Гукі стрэлаў ды рокат знішчальнікаў дагэтуль сняцца тым, хто браў удзел у вайне. У Еўропе ўрачыстасці з нагоды 72-й гадавіны ўсталявання міру прайшлі на найвышэйшым узроўні. Мемарыялу ў Празе пакланіўся прэм'ер-міністр Богуслаў Собатка. У Парыжы вечны агонь наведалі дзейсны і новаабраны прэзідэнты Франсуа Аланд і Эмануэль Макрон. У Беларусі афіцыйныя ўрачыстасці пройдуць заўтра. Сёння ж да магілаў загінулых жаўнераў на вайсковых могілках у Мінску кветкі разам з паплечнікамі усклаў Мікола Статкевіч. А да магілы беларуса, які ваяваў сам і апісаў вайну ў сваіх кнігах, прыйшлі і актывісты, і проста неабыякавыя грамадзяне. Прыйшлі, каб ушанаваць памяць Васіля Владзіміровича Быкова, які быў, ёсць и будзе гонором и сумлением нашей нации. Прошло амаль 14 год з дня смерти Василя Быкова, и улада, не представники улады сюда не то, что кветки не склали, но сюда не пришли, как ему отдать никуда не на памяти. Ему забороняют гонор его імя вулицы давать. В Гомелі недавно мы змагалися, как вернули вулицу, да, але адмовили. Між тым належна неўшанаваная памяць не толькі Василя Быкова. Из истории Беларуси войны вычеркнуты и военнопленные, вычеркнуты фактически все, кто остался на временно оккупированной территории и выживал в неимоверных условиях. Сапраўдныя лічбы забітых на вайне пачалі высвятляцца адносна нядаўна. Калі яшчэ 20 гадоў таму лічылася, што загінуў кожны 4-ты беларус, то сучасныя гісторыкі кажуць пра кожнага 3-го. Агулам ад 2,5 да 3 мільёнаў асобаў. І калі колькасць збольшага праяснілася, то ідэалогія, якая ў Беларусі ўся ж савецкая, шмат якія аспекты вайны ад людзей утойвае. Война в том понимании, которое сейчас до сих пор существует в белорусской историографии, это 10 сталинских ударов. Ну и были небольшие трудности в начальном периоде войны, потом Москва, Сталинград. А почему-то там не указано ни приказ 270 16 августа о том, что все фактически, кто попал в плен, были объявлены врагами народа, их семьи подлежали репрессиям. А приказ 227 42 года ни шагу назад. Тым часам людзей, што адчулі савецкія загады на сабе, усё меней. Паводле гісторыкаў, у Беларусі ветэранаў засталося некалькі тысячаў. Марына Вашкевіч, Белсат.